Ще раз. Развучыўся. Вітаю, шановнае гаспадарства, у прамым эфіры 6 Беларусі, студыя Евген Казакевич, Ацвера. Гэта значыць, што сёння з намі на прамой сувязі заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Сергей, вітаю. Добрый вечер. Ну што ж, сёння мы пачнем з цудоўнай навіны. 250 палітвязняў на свабодзе. Паведамляецца, што 15 з іх зараз на мяжы і будуць ужо ў хуткім часе у Літве, і 235 чалавек засталіся ў Беларусі. Што адчуваеце, Сергей, ад гэтай навіны? Ой, з аднаго боку я ўсцешаны, што гэтыя людзі нарэшце на свабодзе, а з другога боку ведаеш такое падсвядомаснае пытанне. Запытаюся, як у тым анекдоце пра Муму на вашай поганой москальской мове. За что? Вот за что вот этих вот людей, бляха, посадили, за что они столько отпокутывали, а? Вот скажите мне, ну. Только за то, что там как бы так слабая улада, якая не может со свободными людьми работать. Им только рабы треба, послухмяные, да? Все, вот только за это люди сидели, за что еще? Ну і вельмі як бы слушна выказаўся прэзідэнт Літвы Наўседа. І он так і сказаў, што вельмі прыкра за гэтым заўсім назіраць тое, што работарговля 21-го стагоддзя зноўку набірае як бы так свае абароты. Ну так, ён сказаў, вось цытата, што гэта замкнёнае і вельмі заганнае кола. І ён казаў, што размаўляў і спрабаваў пераканаць спецпрадстаўніка прэзідэнта ЗША па Беларусі Коўла, што трэба быць вельмі асцярожнымі, размаўляючы з беларускім дыктатарам. Вось, ён кажа, што рэальныя дзеянні Лукашэнкі, мяркуе Наўседа, паказваюць, што той ні на йоту не набліжаецца да захаду. Ён абсалютна нікуды, сама сістэма нікуды не набліжаецца, вот у чым сэнс. Зараз, я так разумею, пасля Мадура яны трошку прызадумаліся. А гледзячы зараз, я так разумею, на Іран, яны наадварот натхняюцца. Яны разумеюць, што ў іх таксама моцная сістэма, якая будзе стаяць нават, скажем так, пасля ліквідацыі Лукашэнкі і ягонай сям'і. Вот у чым, уласна, адрозніваецца сітуацыя ў Венесуэлі і сітуацыя в Іране, тому што Венесуэла — это чисто, скажем так, чисто спажылецкая. Не было, по сутнасці, ніякай асаблівай ідэалогіі, антыамерыканізм, там яшчэ нешта, але ж такое ўсё неустойлівае. І пры ўсім пры тым, што там і нафта, і ўсё то дастаткова багатая карумпаваная эліта, то яны, ў прынцыпе, спакойна здалі сабе сваю Мадуру і далі будуць працаваць з Трампам. То бок ідэалагічных супярэчнасцяў там асаблівых няма. А от з Іранам якраз ўсё ж такі Іран выбудаваў моцную сістэму, але ж якая, скажем так, грунтуецца менавіта на вот этой фанатычнай ідэалогіі рэлігійнай. Разумееце, і калі вот зараз лукашэнкаўская сістэма, калі яны паглядаюць у бок Ірана, што яны змогуць нешта падобнае прадавіць, ну, слухайце, я не ўпэўнены. Вот калі заўтра, напрыклад, амерыканцы, дарэчы, скажем так, увялі новыя алгарытмы, бо звычайно, згадайце, з часоў Наполеона, напрыклад, Наполеона ўзялі ў палон, але ж яго ніхто не стаў караць смерцю. То бок ён там на острове Святой Алены даседзеў да скону дзён сваіх. Так вот, звычайно, як у народзе гаварылі, што паны б'юцца ў мужикоў і лбы трашчаць, да? І звычайно, як бы так, звычайных мужикоў вынішчалі на поле бітвы. А тут амерыканцы ввялі алгарытм, што ў першую чаргу знішчаецца кіраўніцтва. І вот это знатта змусіла задумацца, што Пуціна, што Лукашэнку. То бок яны на сябе ўжо прымерылі, як бы так, падобнае. І таму, натуральна, яны зараз усяляк будуць старацца заігрываць, як бы так, знайсці агульную мову, но, прынамсі, на бліжэйшую кадэнцыю, пакуль Трамп яшчэ ў кадэнцыі, то ім вельмі, ім конча трэба, як бы так, налажваць з ім сувязь.
Так, ну мы про Іран крышку пазней паразмаўляем. Таксама я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму паважаны гледачы, калі ёсць пытанні да Сяргея, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа. Самае цікавае, як заўсёды, я абавязкова агучу. Канешне, калі вы ў бяспецы і вы не ў Беларусі, то калі ласка, стаўце падабайкі і падпісвайцеся. Калі вы ў Беларусі, то лепш гэтага не рабіць, проста глядзіце і атрымоўвайце задавальненне ад думак нашага госця. Сергей, таксама сёння стала вядома, літаральна там пару гадзін таму пасля сустрэчы Лукашэнкі і Коўла, што ЗША здымаюць санкцыі з Белінвестбанку, Банку развіцця Беларусі, Міністэрства фінансаў. І таксама з усіх санкцыйных спісаў выключаныя беларуская калійная кампанія і Беларусь Калій. Гэта вось гэтая адмена санкцый, гэта тое, што атрымаў Лукашенко ў абмен на 250 палітвязняў, якіх ён выпусціў? Я не упэўнены. Для Трампа мы ж з вами разумеем, што палітвязні это не ёсць ліквідны тавар. Я думаю, што размова ідзе, і беларусы рабілі ў тым ліку і практычныя, эканамічныя прапановы да Злучаных Штатаў. Натуральна, яны не настолькі прывабныя, як тое, што можа прапанаваць Расія ці нават Украіна. У нас няма того аб'ёму грошай. Па калію глядзіце, но статыстыка пакуль, колькі ўжо прайшло, амаль паўгады, як знялі санкцыі з беларускага калія амерыканцы, да? І ўсе спадзяваліся, што зараз беларускі калій паедзе ў Злучаныя Штаты. Тым не менш, статыстыка сведчыць, што на першым месцы па пастаўках калія застаецца Канада, на другім, хто б вы думалі, Расія. Беларускі калій так туды і не даехаў пакуль што. Так што, ў прынцыпе, глядзіце, это чарговы фьючерс. Я так разумею, што і Трамп тады, першы раз здымаючы санкцыі з беларускага калія, напэўна, спадзяваўся, у нас, я нагадаю, ёсць два лагістычныя варыянты з мінімальнымі выдаткамі на транспартыроўку. То бок, у прынцыпе, фармальна 4, але ж у двух з іх трэба перагрузку рабіць з этой савецкай чыгуначнай каляі на еўрапейскую. І толькі два варыянты, дзе не трэба ніякай перагрузкі, то бок змяншаецца цана, это якраз Клайпеда і Адэса. І я так разумею, што, магчыма, Трамп спадзяваўся, што ён хуценька дапінае Украіну на падпісанне міра з Расіяй, і як бы беларускі калій спакойна пойдзе цераз Адэсу. Але ж нічога з гэтага не адбылося, таму пакуль што ўсе тыя папярэднія зняццё санкцый, што з Белавія і куды Белавія лятае. Еўропа-то не зняла санкцыі. Тое ж самае і з беларускім каліем. Куды беларускі калій паехаў? Нікуды. Як ехаў на Кітай, так і едзе. Дарэчы, зараз, наколькі я ведаю, не асабліва едзе, таму што наша сацыялістычная сістэма, банальна, Светлагорскі камбінат не спраўляецца старай, не спраўляецца з бігбэгамі якраз для калія, для беларускага калія. А закупіць па цане даражэй, чым прадае Светлагорск, як бы, даруйце, ні індусы, ні кітайцы па цэнах меншых, чым Светлагорск, ніяк не дадуць. Сергей, окей, вось у мяне тады пытанне ўзнікае. ЗША, да Трамп праз Коўла, вядзе перамовы з Лукашэнкам, вызваляюць палітвязняў, і ўзамен на гэта ЗША здымае колькасць санкцый, Белавія, зараз Беларусь Калій, банкі, Міністэрства фінансаў. На вашу думку, а чаму еўрапейскія краіны не спрабуюць такім самым чынам, падобным чынам размаўляць з Лукашэнкам, каб таксама спрабаваць дамаўляцца, каб выходзіла яшчэ больш палітвязняў? У чым праблема? Чаму яны гэтага не спрабуюць рабіць, альбо мы гэтага не бачым і не ведаем? Я не думаю, што пад дываном ішла гульня. У тым ліку, калі Машу Калеснікаву і Віктара Бабарэку забралі да сябе немцы, якраз, у прынцыпе, Маша Калеснікава якраз уздымала гэта пытанне, што Еўропе пара ўжо пачаць, маўляў, напрасткі размаўляць з Лукашэнкам, дамаўляцца з ім. То бок, беларусы рабілі намаганні, как, у прынцыпе, была камунікацыя з Еўропай. Але ж пасля візіту прадстаўніка французскага МЗС у Менск, калі не было этой інфармацыі ні на сайце беларускага МЗС, нідзе яе не было, і толькі французская газета «Le Monde» спаліла факт самога візіта, і пасля чаго русакі паднялі гвалт. Спачатку, як бы так, расійскі СВР выступіў з заявай, што, у прынцыпе, што ў Беларусі рыхтуецца каляровая рэвалюцыя. Я так разумею, глядзіце, калі па аналогіі браць з Ціханаўскай, то мы зараз маем Бабарэка, это рэмейк Ціханаўскай дубль 2.
То бок, узгадайце, спачатку Ціханаўскую вывезлі ў Літву, сказалі, што вот это ваша пазіцыя, і прыслалі гэты мінскі дэсант у выглядзе вячорак, лебедзік там і добравольскіх, якіх, у прынцыпе, ніхто не абіраў нікуды, якія невядома, якім чынам там з'явіліся. Дык от Ціханаўскай у закладніках беларускага рэжыма знаходзіўся Сергей Ціханаўскі. Тое ж самае, вот, я так разумею, што зараз яны дамовіліся, маюць яны дамоўленасці і з Віктарам Бабарыкам, і з Машай Калеснікавай. І той же самы алгарытм прыменены. У Віктара Бабарыкі, у яго сын застаецца ў закладніках у беларускай турме. То бок, трэба разумець, што праект Ціханаўскай ўжо не спраўляецца са сцягваннем увагі на сябе. То бок, адпаведна, беларускі МЗС задумаў, я не ведаю, хто там канкрэтна, МЗС ці з Церцелем разам, тому што найбольш, па-мойму, Церцель зараз шчыраваў якраз на еўрапейскай глебе. Ну і былы міністр замежных справаў, той же Шалейнік. Ён же ж не звольнены з пасады, ён просто вызвалены, каб яна яму не замінала тая пасада. Ён же ж і далей шчыруе па Еўропе, адмываючы Лукашэнку. Так што, ў прынцыпе, ўжо бы была налажана камунікацыя з Еўропай, калі б Расія жорстка не ўлезла. І Расія, вот спачатку тады, нагадаю, СВР заявіў, пасля гэта Захарова больш жорстка ўжо сказала пра тое, што ў Беларусі рыхтуецца каляровая рэвалюцыя. А пасля гэтага выступіў намеснік Лаўрова пра тое, што Расія не будзе спакойна назіраць на тое, што адбываецца ў Беларусі. Маўляў, Расія надта багата інвеставала ў лукашэнкаўскі рэжым для таго, каб просто так зараз Беларусь адпусціць. Ну і глядзіце, вельмі прыкрая тэндэнцыя, напрыклад, днямі збілі проста, дома збілі, зруйнавалі ў кватэры ўсё, мэблі паламалі, як бы скураную, это самае, канапу ўсё парэзалі, там посуд пабілі ў таго ж Владзіміра Коласа. Таго ж, памятаеце, ён стаяў калісьці ў вытокаў беларускага гуманітарнага адукацыйнага культурнага цэнтра, то тое, што пазней вырасла ў ЕГУ, да? То бок, разумееце, это ж рабілі спецслужбы беларускія. Такое ўражанне, што яны вынішчаюць усё, што беларускае нацыянальнае. Плюс, глядзіце, у этую ж, скажем так, у этую ж плынь кладзецца выступ, напрыклад, міністра адукацыі беларускага, які заяўляе пра тое, што нам трэба павялічыць прапаганду расійскай мовы. Куды ее павялічваць? Пры вашай уладзе, пры вашым этом Лукашэнку ад беларускай мовы ўжо не засталося, амаль ніякіх. Вот, глядзіце, 90% школаў на Беларусі зараз расійскія. Школаў на беларускай мове 8% засталося ў глыбінцы, ўсё, не больш таго. Дзеці нічого не разумеюць. Вон месяц таму было пытанне это самае у этой карме Гомельскай области. Дзеці не ведаюць элементарных беларускіх словаў. Дажыліся, да? А міністр адукацыі павялічвае прапаганду расійскай мовы. Такое ўражанне, што ёсць нейкая змова ўнутры беларускіх так званых элітак пра ўсё ж такі падрыхтоўку да здачы Беларусі, скажем так, да суцэльнага паглынання Расіяй. Я думаю, гэта там таксама крыху пазней закранем. Сергей, на вашу думку, як вось да гэтых перамоваў з прадстаўніком Трампа Коулам і Лукашэнкам ставяцца ў Крамлі і наконт вось гэтага вызвалення, што Лукашэнка нібыта вызваляе, так, палітвязняў. Як да гэтага стаўлення ў Крамлі? То бок яны, магчыма, будуць мець нешта з гэтага, я маю на ўвазе Крэмль, таму што, па-першае, там знялі нейкія санкцыі, і такім чынам гэта будзе як бы такі спосаб дзесьці штосьці прыдбаць, тое, што типа Расіі нельга, але праз Беларусі пасля перавесці ў Расію. То бок розныя схематозы, як яны любяць. Альбо ўжо ўсе каналы налажаныя і пытанняў у гэтым няма. Банкі, магчыма, беларускія банкі стануць як бы так русакі адмываць свае грошы цераз беларускія банкі. Калі знялі санкцыі. Калію, згадайце, это ж толькі дзякуючы намаганням офісу Ціханаўскай беларускі калій апынуўся пад санкцыямі. Расійскі калій не пад санкцыямі, ён спраўна пастаўляецца ў тыя ж Злучаныя Штаты, а беларускі калій апынуўся пад санкцыямі. І хіба это не ў інтарэсах Мазепіна было зроблена, які спрабаваў? Мазепін, нагадаю, уладальнік Уралкалія, які спрабаваў, скажем так, скупіць у тым ліку і Беларусь калій у такой сітуацыі.
Мгм. Таму да, фінансы яны, конечно, будуць скарыстоўваюць фінансавыя інструменты для дык беларусы і так рабілі это самае карткі крэдытныя плацёжныя для русакоў у масавым маштабе. То бок беларусы, Казахстан, а зараз калі з беларусаў здымаюць санкцыі ў гэтым плане, то ну напэўна фінансавы сектар як бы так паймее выгоду. Ну так, паважаны глядачы, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі ёсць пытанні да Сергея, калі ласка, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа, самае цікавае, як заўсёды, я абавязкова агучу. Сергей, некалькі пытанняўчыкаў ўжо ёсць ад нашых гледачоў. Сергей, ці ведаеш ты, дзе знаходзіцца Мікола Аўтуховіч, на Магілёўскай ці на Крытай ці на Гарадзенскай? Не, хлопцы, не адсочваў. От шчыра па ім не адсочваў, згубіў як бы так сляды. Яшчэ одно пытанне. Чаму вакол тылавых кантрактаў Міністэрства абароны круцяцца каўказцы на люксавых аўто на мінскіх нумарах? Ух ты, так заўсёды было. Згадайце это самае ад самага пачатку, калі ў Беларусі арганізоўвалася эта таварна-сыр'явая біржа, ўсё была куча гэтых армян, каўказцах на люксасовых аўто, якія ну это ў тым ліку і расійскія грошы, які расійскі капітал, які ўваходзіць зараз цішком у Беларусь. І калі гадоў 10-12 таму, як бы ў Саўбезе існавала такое нягласнае правіла інвестараў з Расіі буйных не пускаць, то на сённяшні дзень як бы так запускаюць абсалютна ўсіх, і Расія у тым ліку вот рукамі тых самых актыўных каўказцаў розных народаў скупае ў Беларусі ўсё, што можна. Вон паглядзіце, БМЗ ўжо практычна стаіць, ужо работнікаў з БМЗ са жлобіна аўтобусам возяць на МАЗ работаць. Ну. Это ж трэба было добить это самое, добить БМЗ. Ну. А там давно уже это самые русаки давно ходили вакол, яны яго адмыслова банкроцілі для таго, каб у прынцыпе я не здзіўлюся, калі ён у бліжэйшым часам як бы так збанкрутуе зусім, будзе прададзены каму-небудзь за копейкі. Ну бок это той ўзровень, той варыянт прыватызацыі, які быў у 90-х годах. Русакі менавіта пра яго марыць, яны чакаюць это самае этой прыватызацыі. І практычна пры кожным буйным беларускім прадпрыемстве сядзяць вот гэтыя самыя русакі, якія, скажем так, субсідзіравалі багата як бы так гроша у спадзяванні менавіта на тое, што пры банкрутстве яны змогуць як бы будуць першымі, хто здолее выкупіць. Сергей, ну вы глядите, зараз сняли сегодня санкции не полностью, але с финансового сектора Беларуси, так? Мы читаем соцсетки и бачим, что в России там уже который тыдзень у Москве менавіта няма интернету, и шмат хто піша з расейцаў, что трэба пераязджаць у Беларусь. У Беларусі інтэрнэт, не трэба VPN, Telegram не блакуюць у адрозненні ад Расіі, Мак ставіць не застаўляюць, ёсць крамы з фірмовым адзеннем і іншае, якія пра санкцыі, якіх няма у Маскве і ў Расіі. І вось тое, што кажа міністр адукацыі, тое, што вы ўзгадывалі некалькі хвілін таму, што трэба прапагандаваць расійскую мову. Ці чакаць нам у бліжэйшы час наплыву расіян у Беларусі, не толькі ў Менска, а ўвогуле ў нашу краіну? Такая на колькі ж дзесяцігоддзі ўжо ідзе. А яшчэ калі мабілізацыя, магчыма, пачнецца ў Расіі, тады ж увогуле будзе швах. Зараз тэндэнцыя пайшла сярод то самае жанчын з Расіі, то самае колькасць аб'явак типа пазнаёмлюся з мужчынай беларусай ці ўвогуле на прасткі это самае шукаю мужчыну для шлюбу беларуса. То бок багата хто чакае, Беларусь робіцца такім больш-менш прывабным астраўком у параўнанні з самой Расіяй. А тое, што яны скупаюць, глядзіце, вот это сектар далявога будаўніцтва. Это ж, ну, я не ведаю, колькі адсоткаў, але ж я асцерагаюся, што то можа быць і 40, і летні палова, як бы вот таго новага жыллёвага фонду, які ўзводзіцца, яго скупаюць русакі. Для іх жа ж не праблема, яны прывыклі, што калі, напрыклад, іхняе лецішча знаходзіцца там за якіх-небудзь, 300 кіламетраў ад Масквы, то для іх это нармальна. Я просто узгадываю, мы калісьці любілі вельмі падыўе ездзіць адпачываць на Нёман. І там была вялізная вёска, Хібаморы называлася. Там недзе пад 100 дамоў было ўздоўж, яна такая доўгая вёска ўздоўж Нёмана. Так вот, слухайте, гадоў 8 таму мне сябры гаварылі, што ў этой вёсцы там это самае. Там практычна ўсё, што можна было скупіць, скуплена даўно якраз вот этими вот
дорогими россиянами, блядь. Ну. То бок это давно уже массово, это Беларусь для их стала такой это тихой выспадкой, где можно спокойно отсидеться, спокойно, не напружно, где аборигены, як бы так, ну, неяк трошку і варочаць, як бы так, ну, але ж, ну, як это самое, як убачыць доўгі расійскі рубель, то я Як чуваць, Сергей, штосьці з інтэрнэтам, відаць, падвіслі вы троху? Так, я разумею, што у нас невялічкія праблемы з сувяззю. Ну што ж, паважаны гледачы, а вы пакуль зараз мы, спадзяюся, наладзім хутка сувязь. Калі у вас ёсць пытанні да нашага госця, калі ласка, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа. І калі ласка, стаўце падабайкі і падпісвайцеся на канал, калі вы яшчэ не падпісаны і калі вы не ў Беларусі. А калі вы ў Беларусі, то за мэтай бяспекі, калі ласка, не рабіце гэтага, проста глядзіце нашы эфіры, бо глядзець гэта не забаронена. Ну што ж, а мы чакаем, пакуль Сергей далучыцца да нас. Спадзяюся, што гэта адбудзецца хутка, бо ёсць яшчэ некалькі цікавых пытанняў і тэмаў, якія хацелася б абмеркаваць сённяшнім нашым госцем. Сергей, ці чуваць мяне? Ці ёсць вы на сувязі? Няма яго, так, пакуль? Вылецеў, так. Окей, добра, зараз тады дачакаемся. Ну што ж, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму, ну, такія тэхнічныя хібы, гэта нармальна. Таму зараз, спадзяюся, дачакаемся хуценька Сергея, а вы пакуль што пішыце пытанні, калі ёсць да Сергея. Самае цікавае, як заўсёды, я абавязкова агучу. Ну што ж, я спадзяюся, што зараз Сергей з'явіцца, і мы яшчэ закранем, канешне, і сітуацыю ў Іране. Таксама мы абавязкова яшчэ закранем тэму, што карпенкоўскія атрады ўжо пераўтвораныя ў асобныя воінскія часткі. Гэта размова ідзе гаворка пра гомельскі атрад спецпрызначэння ўнутраных войскаў «Буран», і паведамляецца, што тое самае чакае і шторм на Брэшчыне. Пра гэта заявіў сам Карпенкоў. Хацелася б, канешне, пачуць Сергея меркаванне на гэты конт, што гэта азначае і да чаго яны ўсё ж такі рыхтуюцца. Ну што ж, мы чакаем Сергея. Ён па той самай спасылцы можа зайсці, так? Окей, добра, мы яго чакаем. Спадзяюся, што зараз ён у нас з'явіцца. Так, паглядзім, пакуль палітвязні яшчэ не прыехалі да Вільні, но будзем чакаць, што там, якія навіны. Прыехалі ўжо да Вільні, так? Штосьці не відаць. Сергей няма яшчэ, так? Так, Сергей з'явіўся, цудоўна. Сергей, як чуваць мяне? Во, вітаю, як чуваць? ну, нешта вывалілася. Адваліліся, так, нічого страшнага. Сергей, ну што ж, давайте тады перайдзем да наступнай тэмы. Я хацеў вас запытаць вось пра што. Гомельскі атрад спецпрызначэння ўнутраных войскаў «Буран» пераўтвораны ў асобную воінскую частку. Тое ж самае чакае і шторм на Брэшчыне. Пра гэта 12 сакавіка паведаміў Карпенкоў. Што гэта азначае? Слухайте, так яны ўсе, як бы так, з часоў СОБРа, паглядзіце, калісьці СОБР быў часткай іншага падраздзялення, а даўно ўжо это асобная воінская частка. Это і штатны расклад это самое, что командир частки, это может быть и полковник целый. У нас же, разумеете, у нас на сегодняшний день инфляция социальная. Я коли атрымаў лейтенанта, то она была выключная з'ява, потому что у нас, я памятаю, заступали уже раз на год. То бок явно у нас, кстати, полковников было больше, чем это 360, то ведаете, ну, слухайте, там командир дивизиона у меня, например, был майор. То бок полковник проезжал, это была целая падзея. При Советском Союзе, я нагадаю, стараліся, каб колькасць полков адпавядала колькасці полковников. А зараз у Беларусі, вон, глядзіш, это 28 гадоў яны уже подполковники, 30 яны уже полковники, то бок чисто за выслугу лет, ну, не шкада нам этих зорак, но мы себе яшчэ намалюем, да?
Ну, У нас такое ужо собі, больш конечно. за 50 генералаў, калі не памыляюся. Ну, точно, точно. Сяргей, сувязь, канешне, не супер, але зараз падаецца, што ўжо нармальна можна размаўляць. Я хацеў бы яшчэ вас запытаць мы крыху закранулі сітуацыю ў Іране. Што можаце сказаць, ці ўсё там ідзе па плану і ўсё так як хацеў Трамп, як хацела ЗША. Бо мы бачым, як зараз апошнія дні і падскочыла цана на нафту, і пакуль не зразумела, што будзе далей. Бачым, як Іран там сёння ўначы, па-мойму, ударыў па адным з самых буйных нафтаперагонных пунктаў ў Катары, калі не памыляюся, і адразу на 5% нафта падаражэла. Што там увогуле зараз адбываецца, і на вашу думку, чаго там чакаць ад гэтай сітуацыі, ад гэтай вайны, ці як там Трамп называе, спецыяльная вайсковая аперацыя, ці якая там у іх? Євген, я розумію, що абсолютно утямна, абсолютно, якби так, з американського пункту гледження стратегія. То бок яны прабіваюць, скажем так, накидываюць нафтовую давку на горло Китаю. То бок амерыканцы зразумелі, асэнсавалі, што яны празяпілі, загуляліся ў свой мультикультуралізм, one beer, one world. Ну, про тое, што калі на нешта на планеце вырабляецца, то навошта дубляваць, заўсёды можна купіць, маўляў, там. А Китай, як бы так, з савецкімі мазгамі, ну, з камуністычнымі мазгамі іхняга кіраўніцтва, вырашыў, скажем так, прыбіўшы пад сябе асноўныя, напрыклад, ті ж рэдказёмы. Ён што стаў рабіць? Ён стаў спекуляваць на этом. То бок ён стаў усіх паддушваць, як бы так, не будзе паводзіць себе так, як трэба, не прадамо рэдказёмы, і ўсё. Тое ж самае Кітай, скажем, ён вельмі магутна пачувае сябе ў сыравіне для антыбіотикаў. Вот тая ж самая спекуляцыя, ўсе чакаюць ад камуністычнай Китая, што, магчыма, на этой глебе. Таму амерыканцы вырашылі абсалютна паслядоўна, прабіваюць зараз усе самыя нафтавыя рэгіёны планеты пад сябе, для того, каб мець супрацьвагу для Китая. Так вот, паўтаруся, з Іранам абсалютна ўцямная стратэгія, і пры гэтым, як бы так, абсалютна, ну, калі шчыра, бездарная тактыка. Напэўна, яны разлічвалі, што эфект будзе роўна такі ж, як з Мадурам, ну, але ж, ну, нішто з гэтага не спрацавала, таму што з Мадурам, паўтараю, у Мадуры быў, як у Лукашэнкі, часовы творчы калектыў па раскраданню краіны. А ў Іране якраз усё ж такі, ну, моцная структура, моцная рэлігійны фанатызм. Адпаведна, яны там за пакаленне выгадавалі, скажем, устойлівых. Это тое, пра што, у прынцыпе, марыць кожны сістэмны дзяржаўнік, хто пры ліквідацыі кіраўніцтва краіны, бачыць, Іран дасягнуў таго ўзроўню, што нічого не памянялася. То бок на месца Хаменеі прыйшоў малодшы Хаменеі. Нават калі прыбяруць яго зараз, то там знойдзецца і каму і далей працягнуць эту лінію. Ну і зноўку такі, глядзіце, Злучаныя Штаты, такое ўражанне, што это нейкае такое троху спантаннае, тактычна спантаннае рашэнне. То бок спачатку заклікалі іранцаў выходзіць пратэставаць. Это прывяло до таго, што кучу людзей эта тайная паліцыя проста знішчыла. Так, ну што, зноў у нас праблемы з інтэрнэтам, да? Ну што ж, на вялікі жаль, не даслухалі нейкія сёння праблемы з інтэрнэтам, таму сустрэнемся з вамі роўна праз тыдзень, у наступны чацвер, у 21:00 па Менску. Я з вамі развітваюся. На жаль, такая сітуацыя, паўплываць на гэта не можам. Так што беражыце сябе і жыве Беларусь.